Вы звар'яцелі са сваёй культурай адмены. То аднаго паважанага творцу хочаце адмяніць, то іншага, без суду і доказаў. А самі вы што, у белых паліто? І ўвогуле, культура адмены – гэта генацыд мужчын. Стэрэатып, што культура адмены мае адмоўныя наступствы для грамадства, асабліва для мужчын, актыўна выкарыстоўваецца ў масавай культуры. Вось некалькі прыкладаў. Фільм «Паляванне» пачынаецца з размовы групы людзей сярэдняга класа, якія жартуюць пра паляванне на ізгояў грамадства. Калі ў выніку уцечкі інфармацыі пра гэта становіцца вядома, іх звальняюць з працы, з імі перастаюць камунікаваць, блізкія адварочваюцца. Так працуе культура адмены. Разлаваныя і абураныя несправядлівасцю, пацярпелыя вырашаюць увасобіць сваю фантазію ў рэальнасць. Пачынаюць адсочваць людзей, якія пакідалі ў інтэрнэце негатыўныя каментары, выкрадаюць іх і закідваюць на бязлюдную тэрыторыю. З пункту гледжання паляўнічых гэта ўсё дзеля аднаўлення справядлівасці. У лічбавую эпоху словы і матывы людзей занадта пільна аналізуюцца. Дзякуючы сацыяльным сеткам і дзеянню культуры адмены, негатыўная інфармацыя распаўсюджваецца як лясны пажар і можа зламаць жыццё. Фільм «Джокер» аналізуе ўплыў сацыяльных нормаў на сучасных мужчын. Яго галоўны персанаж Артур Флек, які стаў Джокерам, паказвае, як зломы ў сістэме могуць прывесці да поўнай маргіналізацыі асобы, што суправаджаецца крытыкай палітыкі ідэнтычнасці і культуры адмены. Серыял «Саус Парк» нярэдка выкарыстоўвае сарказм для выяўлення праблем, звязаных з паліткарэктнасцю і культурай адмены. Напрыклад, персанажы робяцца мішэнню для крытыкі, калі агучваюць многае з таго, што лічыцца няправільным у сучасным соцыуме. Хоць серыял працуе ў фармаце камедыі, ён агаляе праблемы, звязаныя з тым, як грамадства карае людзей за недапушчальныя ўчынкі. Тую ж тэму закранаюць і ў «Сімпсанах». Беларускія палітыкі і чыноўнікі таксама асуджаюць культуру адмены, але гавораць пры гэтым, што заходнія краіны адмяняюць путинскую Россию и лукашенковскую Беларусь. Вот культура отмены, когда вот то, что произошло в последний год, это очень яркая, очень угрожающая и страшная вещь, потому что представить себе такое 15, 20, 30, даже в разгар каких-то конфликтов между Советским Союзом и Западным блоком было невозможно. Культура отмены, когда отрицается не политический лидер, не политическая повестка, допустим, Российской Федерации, не какой-то класс, не какая-то локальная идеология, а отрицается культура народа, его литература, язык, когда только из-за языковой и этнической принадлежности необходимо сбить памятник, допустим, Пушкину, да, даже не советскому какому-то большевистскому деятелю. Разгледзім негатыўныя эфекты сцверджання пра тое, што культура адмены мае кепскія наступствы на прыкладзе кожнай групы. У выпадку з мужчынамі гэта псіхалагічныя цяжкасці і ціск. Тыя, хто ўспрымае культуру адмены як пагрозу сваёй ідэнтычнасці, могуць адчуваць пагаршэнне псіхалагічнага стану. Гэта звязана з пачуццём бездапаможнасці і страты ўплыву ў грамадстве, калі традыцыйныя ролі пачынаюць змяняцца. Няздольнасць мужчын адаптавацца да новых сацыяльных нормаў, звязаных з гендернай роўнасцю, павышаюць рызыку дэпрэсій, трывожных разладаў і іншых псіхалагічных праблем. Яшчэ гэта прыводзіць да распаўсюду кансерватыўных, рэакцыйных поглядаў. Мужчыны, якія бачаць сябе ахвярамі культуры адмены, могуць больш схіляцца да ультракансерватыўных ці экстрэмісцкіх ідэй, абараняючы свае традыцыйныя правы і каштоўнасці. Таксама мужчыны, якія лічаць сябе ахвярамі культуры адмены, могуць аказацца ў канфлікце з сацыяльнымі рухамі, што імкнуцца да роўнасці. Гэта перашкаджае стварэнню агульнаграмадскага дыялогу і ўзаемапаразумення паміж мужчынамі і жанчынамі,
А таксама можа прывесці да таго, што людзі пачынаюць разглядаць адно аднаго як ворагаў, а не як суграмадзян, што ускладніць сацыяльнае ўзаемадзеянне, асабліва ў пытанні гендэрных стэрэатыпаў і правоў чалавека. У выпадку з жанчынамі распаўсюд стэрэатыпаў пра шкоду культуры адмены можа выклікаць барацьбу супраць рухаў, якія імкнуцца да гендэрнай роўнасці. Ідэі пра тое, што фемінізм і паліткарэктнасць душаць мужчын, могуць маскаваць сапраўдныя праблемы дыскрымінацыі і гвалту ў дачыненні да жанчын. Таксама тэзіс, што культура адмены шкодзіць мужчынам, будзе замінаць працы жанчын, якія змагаюцца за роўнасць. У цэлым, сцверджанне пра шкоднасць культуры адмены можа выклікаць рост сацыяльнай напружанасці ў грамадстве, замоўчванне важных праблем і зніжэнне эфектыўнасці сацыяльных зменаў. Насамрэч, сцверджанне, што культура адмены мае кепскія наступствы, асабліва для мужчын, гэта перабольшванне ці памылковае разуменне рэчаіснасці з некалькіх прычын. Па-першае, асноўная мэта культуры адмены – адказнасць, а не дыскрымінацыя. Па-другое, культура адмены не скіраваная выключна на мужчын. Жанчыны таксама становяцца яе аб'ектамі. Жанчыны неаднаразова рабіліся мішэнню культуры адмены. Вось толькі некалькі прыкладаў. Аўтарка кніг пра Гарры Поттера Джона Роўлінг сутыкнулася з шырокай крытыкай за свае выказванні, якія палічылі трансфобнымі. Пісьменніца Маргарет Этвуд была раскрытыкаваная за свае меркаванні падчас кампаніі «Мету». Пры гэтым яна застаецца адной з ключавых фігур фемінісцкага руху. Траплялі пад агонь крытыкі пісьменніца Эліс Уокер, актрыса Роузен Бар, спявачка Мадонна і нават беларуская набеліятка Святлана Алексіевіч. Апошняя сутыкнулася з праявамі культуры адмены пасля свайго інтэрв'ю, у якім параўноўвала нежаданне беларускай аўдыторыі чытаць творы Талстога і Дастаеўскага з правінцыяналізмам. Такія выпадкі падкрэсліваюць складанасць з'явы культуры адмены. З аднаго боку, яна скіраваная на сацыяльную адказнасць, але з іншага можа выклікаць спрэчкі і перашкодзіць дыялогу. Яшчэ важна тое, што стэрэатып пра культуру адмены перабольшвае негатыўныя наступствы для мужчын, бо яна не мае сістэмнага характару. Даследаванні паказваюць, што такія страхі могуць быць звязаныя з рэакцыяй на змяненні гендэрных роляў, але яны не маюць статыстычнага пацверджання. Крытыка паводзін ці выказванняў праз механізмы адмены дае магчымасць абмяркоўваць праблемы, якія раней замоўчваліся. У выніку культура адмены спрыяе роўнасці, адказнасці і сацыяльнай справядлівасці. А важна, што даследаванні не паказваюць, што мужчыны значна пакутуюць ад культуры адмены. Некаторыя выпадкі могуць быць гучнымі і прыцягваць увагу СМІ, але ў глобальным кантэксце гэта выключэнне, а не правіла. Як не трапіць у пастку? Гэтыя пытанні дапамогуць вам асэнсаваць уласнае стаўленне да культуры адмены і зразумець, ці не ўплываюць памылковыя ўяўленні на вашае ўспрыманне гэтага феномену. Ці звязваю я культуру адмены толькі з пэўнымі групамі, напрыклад, моладдзю, жанчынамі, асобамі ЛГБТК+. Ці ўспрымаю я грамадскую крытыку як форму цэнзуры? Ці веру я, што культура адмены мае пераважна негатыўны характар? Ці падзяляю я думку, што асобы, якіх крытыкуюць, заўсёды пакутуюць беспадстаўна? Ці схільная я давяраць інфармацыі пра адмену без дадатковай праверкі? Ці лічу я, што адмена можа быць карысная для прыцягнення ўвагі да праблемы? Ці згодная я з тым, што некаторыя выпадкі адмены сапраўды прывялі да станоўчых змен? Старайцеся не прапускаць перадачу «Гендэр-гэп» на Еўрарадыё. Там расказваюць пра тое, як глядзець на сучасную Беларусь праз гендэрную лінзу, а не праз гендэрныя стэрэатыпы.